Прывітанне ўсім. Ну што, ішоў па лесе і заўважыў, што коўзаліся быкі туды-сюды, туды-сюды. І удача. Ёсць ражок, уже другі. Першы не здымаў, таму што запамятаў тэлефон у машыне, не было чым. Зараз пакажу. Дзівіцеся? Такі таўкманы, ладны рог. О. Ладнючы ражок. Вельмі прыемны. Клас. Ну што, бяжым далей, прайдземся. Хто яго ведае? Да пары-то няма сэнсу шукаць, таму што я гэтых быкоў бачыў. Два і кожны з адным рогам. І я так разумею, гэта сёння яны скінулі, і я іх дабраў. Вось гэта добрая навіна. Ну што, пабег далей.